Святочныя чытанні, прысвечаныя 217-й гадавіне з дня нараджэння Александра Сергеевіча Пушкіна, прайшлі ў Магілёўскім дзяржаўным бібліятэчным каледжы. Мерапрыемства традыцыйна склалася з дзвюх частак. У першай замежныя студэнты розных ВНУ Магілёва чыталі класіка на родных для іх мовах. Так Пушкін гучаў на польскай, туркменскай, японскай і кітайскай мовах. Другая частка свята прайшла ў форме вольнага мікрафона. Магчыма, у гэтых радках на туркменскай мове складана пазнаць верш Александра Сергеевіча Пушкіна «Спявак». У перакладзе на туркменскую «Бахшы» – гэта адзін з любімых вершаў студэнткі МДУ Куляшова Джанет Чарывай. Пушкіна яна пачала вывучаць яшчэ ў школе ў родным Туркменістане. Сёння яна чытае вершы класіка на дзвюх мовах. У него стихі все... как сказать, я даже не знаю, очень такие искренние. Мне нравится, когда читаешь иногда грустные стихотворения, читаешь, хочется плакать. В переводе они вызывают такие же эмоции? Да. Поэзія Пушкіна універсальная для ўсіх народаў і ўзростаў, упэўнены ўдзельнікі чытання. З казкамі класіка мы знаёмімся яшчэ ў дзяцінстве, пасля вершы пра каханне і грамадзянская паэзія. Менавіта таму ў другой частцы мерапрыемства вольным мікрафоне ад жадаючых прачытаць свой любімы верш класіка не было адбоя. До начала мерапрыемства звонят, приходят. Очень много людей и представители национальных обществ, и просто наши жители, которые хотят поучаствовать в этом мероприятии и в микрофон почитать все то, что они любят. Решила сегодня поучаствовать в свободном микрофоне, так как мне очень нравится Пушкин. Его в детстве мне читала мама с большого сборника. А что именно? Больше всего любили что? У лукоморья дуб зеленый. Зацепь на нем. Последний раз твой образ милый, дерзаю мысли наласкать, будить мечту сердечной силой и снегой робкой и унылой твою любовь воспоминать. Его стихи и в солнце, и в буране, и в пустом, в наполненном стакане на море, в озере, в реке, и славой предков, как и он, горжусь. Свое самостояние защищаю смело, дружить, любить. Я у него учусь. У гэты дзень прагучалі вершы знаёмыя з дзяцінства і тыя, што пішуць сучасныя паэты, натхнёныя творчасцю класіка. Кацярына Балукова, Мікалай Собалеў, навіны рэгіён.